Вітаю! Ви глядзіце чарговы выпуск навін палка Каліноўскага. Сёння мы знаходзімся на адных з нашых палігонаў, дзе ваяры палка адпрацоўваюць свае навыкі, павышаюць сваю кваліфікацыю, а таксама рэкруты з вучэбнай роты праходзяць навучанне разам са сваімі інструктарамі і дасведчанымі ваярамі. Ваяры абодвух нашых баявых батальёнаў Волат і Літвін зараз знаходзяцца на адпачынку і ратацыі пасля выканання пастаўленых перад імі баявых задач. Страт і цяжка параненых сярод ваяроў палка на гэтым тыдні няма. Вось адзін з нашых добраахвотнікаў з пазыўным «Нацгул». Раскажы, калі ласка, што тут адбываецца, чым хлопцы займаюцца ўвесь гэты час і чым гэта адрозніваецца ад звычайнай вучэбкі? Ну, гэта такі контрольны этап нашага навучання для маладых ваяроў. Зараз мы некалькі тыдняў уже тут прысутнічаем на ўсходзе і выдатны вышкал. Хлопцы атрымліваюць дадатковыя веды па асваенню сваёй зброі. Мы працавалі з выбухоўкай, мы працавалі у розныя часы. Там прыблізны настрэл у нас ідзе там 1,5-2 ацэнкі на групу куляў рознага калібру ў дзень. Закладывали выбуховку, кидали гранаты, отпрацовывали совместные деяния на городской мясцовости. Были полевые выходы, ночные побудки. Ну, дуже шмат чаго. Дуже шмат чаго. Скажи, калі ласка, якой зброяй тут змаглі скарыстацца нашыя рэкруты, папрактыкавацца? Бачу рэкрутаў, якія там проявлялі такія больш-менш здольнасці і была магчымасць карыстацца рознымі відамі зброі, і калі у якого было дадатковае жаданне, то можна было засвоіць там некалькі, пастраляць з кулямётаў, пастраляць з розных аўтаматычных сістэмаў, у том числе і радзянскіх, і натаўскіх. Вось, ну, шмат чаго было адпрацавана, і я дуже задаволены гэтай групай, бо хлопцы показалі пэўныя вынікі і пэўнае жаданне. І таму я дуже ўпэўнены ў іх ведах. І вось гэтая групоўка, калі яна ўжо ў хуткім часе паедзе на фронт, ну, гэта будзе такой добрым дадаткам да нашых баявых падроздзелаў. Наколькі вось гэты вышкал падобны да баявых дзеянняў? Наколькі ён будзе карысны для нашых рэкрутаў? Ну, баявыя дзеянні гэта ні на што не падобнае, але ну, гэта вышкал, ну, перш за ўсё, ён дае шмат ведаў, дадае хлопцам упэўненасці ў карыстанні зброі, таму што гэта такі спецыфічны вышкал на валоданне стралковай зброяй, таму ён будзе больш карысны для хлопцаў, якія ідуць у розвідку, у штурмавыя підроздзелы, але ж ён таксама дуже карысны. Ну, гэта такі, ведаеце, планка палка Каліноўскага. У нас усе хлопцы там праходзяць такія вышкалы. Так. Таму што, ну, я думаю, што усе тут побачылі нешта новае, настрэл пэўны зрабілі на сваю зброю, ну і зараз дуже ўпэўнена валодаюць ёю. Што б ты сказаў тым беларусам, якія яшчэ зараз застаюцца ў Беларусі ці ў міграцыі, яшчэ вагаюцца і думаюць ехаць, не ехаць, далучацца, што рабіць? Ну, я думаю, што зараз надышоў такі гістарычны момант і гістарычны момант выбару нават з гэтай аб'яўленай Лукой мабілізацыі ў Беларусі і гэтым надзвычайным становішчам. І гэта набліжае таксама выбар для кожнага беларуса. І як я казаў раней, я думаю, што калі вы адчуваеце сабе беларусам, часткай нацыі, калі вы асабліва мужчынскага роду, то вас не спыніць ні адлегласць, ні час. Трэба ехаць, браць у рукі зброю, таму што калі мы не вырашым гэта, калі мы самі не вырашым беларускае пытанне, то яго вырашаць за нас і не на нашу карысць. Таму мы тут як бы уласным прыкладам паказваем, што трэба ехаць, трэба браць зброю, тым больш, што тут створаны зараз усе магчымасці для валодання ёй і для павышэння свайго баявога ўзроўню. І калі пройдзе час, то я так думаю, што каліноўцы яны пройдуць сквозь лукашыстаў як нож сквозь масла. Таму, ну, а мы будзем намагацца ўсімі сіламі наблізіць нашу перамогу і павяртацца ўжо дадому, ўжо назаўсёды і на нашых умовах. Беларусы, далучайцеся до нас праз чат-бот, запаўняйце свае анкеты і разам пераможам.
Больше информации про полк и жыццё полка, таксама трэніроўкі можете даведацца з наших сацыяльных сетак. Усю інфармацыю можете знайсці ў апісанні да прэс-рэліза, а таксама на нашым сайце. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь, слава Украіне! Жыве вечна, героям слава!